Да якасці жыцця ў вёсцы Романовичаў Сергея Ключынскага пытанняў не ўзнікала да мінулага года. Асноўная праблема на сённяшні дзень – якасць вады. Галоўны маркер камунальнага збою, на думку мужчыны, расходнікі для ачышчальных сістэм. Калі раней стандартны фільтр Сергей мяняў раз у 6 месяцаў, то зараз яго рэсурс вычэрпваецца за 2 тыдні. Далей былі пісьмы зноў у вадаканал, да дэпутатаў, камунальнікаў. Адказ адзін – усё ў норме. Таму было вырашана ісці на прыём да Івана Крупко. Сергей Ключынскі прыйшоў не з пустымі рукамі, толькі ёсць нюанс. Гэтая іржавая вадкасць не вада з крана, а асадак з фільтра. Падключылася і санстанцыя. Спецыялісты запэўніваюць, усе паказчыкі ў норме і пагрозы для здароўя няма. Іван Крупко даручыў усталяваць за якасцю вады пастаяннае назіранне і рэгулярна браць новыя пробы на аналіз. Сергей Ключынскі агучыў губернатару яшчэ адну праблему Романовичаў – нязручнае размяшчэнне ФАПа. У 2024 годзе за аварыйнасці старога будынка мясцовы пункт дапамогі змяніў прапіску і зрушыўся на кіламетр. Наколькі востра стаіць пытанне з новай геаграфіі медпункта для пасёлка. Адказы мы знайшлі на вуліцах Романовичаў. Наша здымачная група выехала ў прыгарад і выслухала меркаванні мясцовых жыхароў. Для меня, я думаю, никаких удобств. Хорошо, что у нас есть этот ФАП. Могли бы вообще перенести куда-то другое население. Нормальное явление, тепленько, хорошо по сравнению с тем, что был. Там и сырость, и крыша текла. Короче, было очень не раздеться зимой, ничего. Здесь намного лучше. На прамую лінію да губернатара звярнулася жыхарка вёскі Плёсы. Частка яе участка пастаянна сыходзіць пад ваду падчас паводак. Каб выратаваць маёмасць, жанчына падняла ўзровень зямлі на 3 метры і абнесла тэрыторыю плотам. Цяпер гаспадыня спрабуе легалізаваць абноўленыя межы, але мясцовы сельсавет адказвае. Есть комиссия по легализации, она выйдет к вам, посмотрите, если есть разночтение. И я обязательно вам отвечу по доступности. Разберемся, если есть такая возможность, там нету разночтения закона и есть возможность легализовать, постараемся в ближайшее время решить ваш вопрос. Фінальным пунктам у марафоне зваротаў стала пытанне адукацыі. Жыхарка Новабелецкага района абласнога цэнтра змагаецца за будучыню свайго дзіцяці. 9-класнік зараз вучыцца ў гімназіі, але невялікія сярэднія балы падштурхнулі сям'ю да рашэння працягнуць навучанне ў звычайнай школе і спакойна скончыць 11 класаў тут жа, у Беліцы. Але жанчыне ўсюды адмаўляюць з-за перапоўненых класаў і чужой прапіскі. Іван Крупко заверыў, у бліжэйшыя суткі маці старшакласніцы прапануюць варыянты.